На экспозиции прадстаўлена больш за 120 арыгінальных літаграфій, прысутнічаюць ілюстрацыі да боскай камедыі Данте Аліг'еры, баек Ла Фонтэна і чароўных казак Шарля Перро, якія навіваюць успаміны з дзяцінства. Его иллюстрации к сказкам, басням таким знаменитым, как «Кот в сапогах», «Мальчик с пальчик» и другие, к литературным наиболее ярким произведениям «Дон Кихот», «Барон Мюнхгаузен». Ну, естественно, не обошлось без Ветхого Завета, без страничек из Библии. Что интересно, что все гравюры сопровождаются очень большим текстом, то есть практически выдержка из целых страниц, которые он иллюстрировал. Гюстаў Дарэ прызнаны лепшым афарміцелем літаратурных твораў. Яшчэ пры жыцці ў тыя часы хадзіла пагалоска, калі Гюстаў Дарэ браўся ілюстраваць нават самы бяздарны твор, то ён станавіўся шэдэўрам. Трэба аддаць належнае, пасля наведвання выставы ўзнікае жаданне перачытаць творы, ілюстрацыі да якіх прысутнічаюць на экспозиции. Учитывая, что выставка связана с литературными прпроизведениями, мы еще объявили такую акцию, буккроссинг такой специфический. Предлагаем тем людям, у которых есть произведения, иллюстрированные Гюставом Дарэ, и которым не нужны дома, приносить в наш центр на выставку. За это мы будем давать пригласительные билеты бесплатно на наши новые проекты. А любые другие посетители, у которых нет возможности дома почитать эти произведения, могут взять здесь, прочитать и обратно принести. Але на гэтым сюрпрызы не заканчиваются. Наведвальнікам арганізатары экспазіцыі прапануюць прайсці квест. Тых, каму ўдасца знайсці адказы, чакаюць падарункі ад Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў і выставачнага праекта «Лібра». Акрамя таго, на выставе прадстаўлены работы беларускіх графікаў і скульптараў майстроў, якія ілюструюць і казкі, і літаратурныя творы. Арганізатары выставы раяць вылучыць на прагляд экспазіцыі гадзіну, а лепш 2. Спокойно посмотрите иллюстрации, они все сопровождаются текстовыми пояснениями, поэтому здесь не просто посмотреть картинки, а здесь можно почитать, проанализировать, погрузиться вот в этот мир, в эту магию. Выстава шэдэўры Гюстава Дарэ працягнецца ў Цэнтры сучасных мастацтваў да 24 кастрычніка.